Мірнаўскі дзіцячы сад сярэдняя школа для 22-гадовай Аліны Абрамовіч стала першым месцам працы. Дзяўчына атрымала дыплом беларускага педагагічнага універсітэта імя Танка і цяпер працуе настаўнікам-дэфектолагам. Дапамагае дзецям справіцца з парушэннямі мовы і цяжкасцямі ў навучанні. Кажа, ужо паспела парадніцца з калектывам і адчуць сябе на сваім месцы. Таму пасля адпрацоўкі па размеркаванні плануе тут і застацца. Я очень рада, что распределилась на свою малую родину. Коллектив очень хороший, школа очень большая, детей много. Меня как молодого специалиста поддерживают, подсказывают, всегда помогают, если подхожу с какими-то вопросами. Кроме этого, есть зарплата к заработной плате. Также предоставляли жилье, но я отказалась, так как есть где мне проживать. Выпускніца Ляхавіцкага аграрнага каледжа Алена Галаванова ўжо амаль паўгода працуе памочнікам брыгадзіра ў структурным падраздзяленні Пятрэвічы агракамбіната «Мір». Адказнасць немалая. Па галове тут каля 2000 кароў. Патрэбна і за захаваннем маладняку сачыць, і за выкананнем тэхнікі бяспекі, аб'ёмы і якасць малака кантраляваць. Родители тоже работали, мама у меня тоже по специальности за технией училась. Работать мне здесь очень понравилось. Начальство у меня очень хорошее, тоже все относятся ко мне хорошо. Ну вот, собираюсь в дальнейшем здесь, наверное, и остаться. Зарплата достойная и отношения, соответственно, хорошие. Каля сотні маладых спецыялістаў паўгода таму размеркаваліся ў Баранавіцкі раён. Свежыя кадры папоўнілі ўстановы адукацыі, аховы здароўя, культуры, гандлю. Самы шматлікі працоўны дэсант у сельскагаспадарчай галіне. Цяпер самае галоўнае – зрабіць так, каб яны тут замацаваліся. Среди сельскохозяйственных предприятий района наибольший процент закрепления в открытом акционерном обществе «Птицефабрика Дружба», открытое акционерное общество «Мир», «Крошин», «Столовича Агро», «Барановская птицефабрика» и другие. Многое зависит от грамотной политики руководителей организации, предприятий, но также очень важно желание самих молодых специалистов работать и приносить пользу нашему району. Усяго ў Баранавіцкім раёне паўгода таму да працы прыступілі каля сотні выпускнікоў ВНУ. Бліжэйшыя паўтара гады для маладых спецыялістаў і іх наймальнікаў стануць своеасаблівым экзаменам. Для адных – на прафпрыгоднасць, для другіх – на ўменне замацоўваць кадры. Алена Ракуць, Алекс Завадскі, Мікалай Рудскі, тэлерадыёкампанія «Брэст».